Я думаю, што вы ўсе ведаеце, што такое гукі. Гукамі мы гаворым, гэта тое, што мы вымаўляем. Вось гэтую ўсю такую сухую частку, што гэта найменшая адзінка маўлення, ўсё такое па-кніжнаму я гаварыць не буду. Таму што я разумею, што наўрад ці гэта будзе так супер зразумела. Таму гукі гэта тое, што вымаўляем. Гэта аформленае канкрэтна ў нашым маўленні адзінка. Мы гаворым гукамі, пішам мы літарамі, афармляем гэтыя гукі мы на пісьме літарамі. Суадносна, калі мы пішам гэтыя літары на пісьме, перадаём гэтыя гукі, то не заўсёды тое, што мы чуем, так і будзе пісацца. Значыць, у нас у беларускай, ну і ў прынцыпе ў любой мове ёсць галосныя і зычныя гукі. Галосныя гукі вымаўляюцца толькі пры дапамозе голаса, а зычныя яны не толькі пры дапамозе голаса, там у нас яшчэ ёсць шум, і мы перашкаджаем нашаму голасу выйсці і вымаўляем зычныя гукі. Я не буду ў гэта ўсё паглыбляцца, я думаю, што гэта і так зразумела, проста каб вы зразумелі прынцып. Калі мы з вами проста адкрыем рот і паставім губы ў пэўнай пазіцыі, будзе галосны якісьці гук. Калі мы самкнём зубы, там якасці язык паднясём і гэтак далей, то будзе зычны гук. То бок мы перашкаджаем нашаму голасу выйсці і атрымліваецца зычны гук. Што нам спатрэбіцца, якія ўмоўныя абазначэнні спатрэбіцца пасля, калі мы будзем разбіраць фанетычныя словы? Па-першае, усе гукі ў нас пазначаюцца вось такімі квадратнымі дужкамі. Квадратныя дужкі гэта ў прынцыпе запіс у транскрыпцыі гукаў. Мы пішам нашыя словы без квадратных дужак, гукі пішам у квадратных дужках. Квадратныя дужкі, калі што, гэта не знак прыпынку, гэта мы памятаем для тэмы па унескладовым, таму калі мы будзем пісаць раптам пасля квадратнай дужкі унескладовае як слова ўжо, а не як гук, то яно будзе унескладовым усё ж такі, бо квадратныя дужкі гэта проста абазначэнне гука. Таксама мяккасць мы пазначаем на пісьме вось такой рысачкай зверху. Гэта значыць, што гук мяккі. Канкрэтна вось мяккі знак, там вось гэта ўсе я, яны аддаюць мяккасць папярэдняму гуку, і гэтая рысачка нам абазначае, што літарка пасля была мяккая. Ну, ці асіміляцыя нейкая адбылася, мы пасля пра гэта пагаворым. Падоўжаныя зычныя, мы памятаем, што мы можам з вами падаўжэнне у нас можа быць на пісьме, але абазначаюцца у гукавым складзе гэта падоўжанасць абазначаецца рысачкай зверху такой працяглай. Таксама розныя нязначныя словы, якія згубілі свой націск, ці словы, якія складаюцца толькі з зычных. Гэта прыназоўнікі могуць быць часцічкі якія-небудзь ж, б, вось гэтыя з прыназоўнічкі. Яны далучаюцца да больш значных слоў. Словы, якія згубілі свой націск, ці словы, якія ўвогуле не маюць націска. Яны ў нас атрымліваюцца, далучаюцца ці да наступнага слова, можа і да папярэдняга далучыцца. Дапусцім, хадзіла б. Вось слова хадзіла б, у нас тут ёсць частичка Б. Калі мы будзем разбіраць гэта фанетычна, то гук Б далучыцца да папярэдняга і будзе з ім утвараць адно слово. І вось гэтыя ўсе, ну мы пасля пра гэта пагаворым, нязначныя словы, яны проста зліваюцца з наступным словам і працуе проста як прыстаўка гэта разбіраецца. Ну, умоўная прыстаўка, канешне, гэта ж не прыстаўка. Мы пасля пра гэта больш падрабязна пагаворым. Чаму я на гэтым раблю такі акцэнт? Бо вось зараз якраз-такі на ЦЦТ гэта, ну, на РТ гэта з'явілася, на ДРТ гэта з'явілася, калі ў нас вось гэтыя нязначныя словы без націска далучаюцца да наступных. І шмат хто разгубіўся ў гэтым плане, хаця губляцца тут зусім няма чаго. Так, мы з вами сёння пагаворым пра галосныя, пра зычныя, ну я кажу яшчэ раз, пастараюся хуценька, каб асабліва на гэтым не спыняцца так вось, бо нам асноўнае ўсё ж такі асіміляцыі, вось розныя змены гукаў. Значыць, у нас ёсць галосныя, ёсць зычныя, галосныя, іх у нас усяго 6 у мове. Звярніце ўвагу, што літар у нас 10, а гукаў усяго 6. Гэта значыць, што некаторыя літаркі у нас гукамі не бываюць. То бок вось літары Е, Ё, Ю, Я, яны не з'яўляюцца гукамі, і яны у нас, калі ў слове ёсць, і калі мы гэта слова разбіраем на гукі, яны ці адным гукам перадаюцца, ну, суадносна, так? Е перадаецца як Ё як О, Ю як У, і Я як А перадаецца. І калі яны перадаюцца як адзін гук, калі яны стаяць пасля зычных.
Все. Ну, то бок, одна толькі пазіцыя, калі е, ё, ю, я, ы, ой, е, ё, ю, я проста перадаюцца як адзін гук. Пасля зычных. Лета, глядзім. У нас папярэдні гук набывае мяккасць, вось гэтую рысачку вверх ставім, а е пераходзіць у э. Таксама яны могуць дзеліцца на два гукі. Е-а, е-о, набываць гэтую ётавасць, перастаўны гук е у 5 пазіцыях. Калі я раскладаецца на два гукі. Першае, у пачатку слова самастойнае значимае слово, то мы не глядзім на папярэдняе слово, мы просто раскладаем яго на два. Е-а. У пачатку слова. Другое, пасля галосных. Это звычайна ў сярэдзіне слова пасля галосных. Біёлаг, допустим. І галоснае ё раскладаецца на е-о, прычым е мяккая. Ну, гэтая мяккасць нават на е вызначаецца, хаця не заўсёды яе пішу, таму што е заўсёды мяккі. Пасля апострафа і пасля мяккага знака. Калі стаяць пасля апострафа і мяккага знака я, яны таксама раскладаюцца на е, о і гэтак далей. І пасля унескладовага. Таксама пасля унескладовага раздзяляецца на два гукі. 5 пазіцый, калі галосныя е, ё, ю, я раскладаецца на два гукі. І таксама сюды ўваходзіць. І таксама можа раскласціся на два гукі. У пачатку слова, пасля галосных, пасля апострафа мяккага знака і пасля унескладовага. Ну, па сутнасці, у большасці такіх пазіцый незвычайных, таму што адзін гук проста пасля зычнага. З галоснымі па сутнасці гэта ўсё. Галосныя асабліва ні ў якіх, ну, яны ў прынцыпе ні ў якіх асіміляцыях не ўдзельнічаюць, яны такія вось. Максімум, што вось е, ю, ю, я можа быць у нас, раскласціся на два гукі ці перадацца як адзін. Адзінае, дзе вы можаце заблытацца, гэта калі мы е, ё, ю, я разбіраем увогуле. Некаторыя могуць забыцца, што такіх гукаў няма. Вось пра гэта трэба памятаць. Але я не бачыла, каб асабліва гэта ў апошнія гады давалі, зараз больш ўсё ж такі на зычны акцэнт робіцца. Так, зычныя гукі. Тут ужо сістэма такая больш шырокая, тут усяго 39 зычных гукаў, прытым звярніце ўвагу, што іх, канешне, вось калі браць ну, канкрэтна там літарак, то іх менш, але цвёрды і мяккі гэта розныя гукі. Таму іх атрымалася, што больш. Так, все зычныя дзеляцца на санорныя і шумныя. Гэта дзве асноўныя іх катэгорыі, санорныя і шумныя. Санорныя гукі, яны, чаму ўвогуле гэта асобная катэгорыя? Таму што санорныя гукі, там больш голасу, чым шуму. То бок гэта такі сярэдні варыянцік паміж галоснымі і зычнымі. Яны не такія цяжкія, як зычныя, але ёсць мінімальная якаясьці прымесь шуму. А калі ёсць прымесь шуму, то гэта ўжо не галосная, а санорная атрымліваецца. Санорныя ў нас увогуле л, м, н, в, р, у, е. Санорныя вельмі важна памятаць. Санорныя, таму што мы пасля будзем разглядаць асіміляцыі, і санорныя не ўдзельнічаюць у асіміляцыях, акрамя мяккасці. Ну, то бок вось яны толькі мяккасць сваю могуць перадаць. І ўсё. Ну, то ўсё, ніякай звонкасці і так далей. Яны ў гэтых всіх аглушэннях, званчэннях, на канцы слоў яны не аглушаюцца. Таму санорныя, як асобную катэгорыю, нам варта памятаць. Я пасля далей буду расказваць пра асіміляцыі, вось там санорныя таксама будуць, як важны кампанент. Л, м, н, в, р, у, е. Не забываем пра іх. І такая больш маштабная катэгорыя гэта шумныя гукі. Шумныя гукі, яны ў нас утвараюцца з дапамогай шума, некаторыя толькі з дапамогай шума, допустим, такія, ну, глухія, х, п, ч. Там няма голасу абсалютна, мы не ўжываем яго. А некаторыя звонкі б, м, яны ў нас і голас, але мы перашкаджаем гэтаму голасу выйсці, таму вось яны становяцца проста звонкімі, але тым не менш шума там больш. Так, што яшчэ? Гэтыя шумныя падзяляюцца на некалькі катэгорый. Звонкія, глухія, цвёрдыя, мяккія, ёсць зацвярдзелыя, ну, то бок таксама адносіцца да цвёрдых, але проста як асобная катэгорыя зацвярдзелая. І свісцячыя, шыпячыя.
Увогуле іх шмат. Ёсць там і губныя, і смычныя, і заднеязычныя, ўсё такое. Вось гэтых гукаў іх увогуле шмат у залежнасці ад таго, якім спосабам мы яго ўтвараем. Там губы, зубы, што мы там задзейнічаем ва ўтварэнні гэтага гука, вось на такія катэгорыі яны і дзеляцца. Але нам з вамі спатрэбіцца толькі звонкасць, глухасць, цвёрдасць, мяккасць, свісцячасць і шыпячасць, бо тры асноўных асіміляцыі, вось это асноўныя нашыя тое, што нам спатрэбіцца для РТ, ЦТ і всякага вось гэтага, гэта вось нашыя тры катэгорыі. Мы пра іх будзем гаварыць пра ўсе асобна. Зараз я хацела б спыніцца на свісцячых і шыпячых, таму што вось мы зараз на гэтым спыняемся і ўсё. Таму калі запісваеце свісцячыя і шыпячыя, я б на вашым месцы запісала, калі вы не ведаеце іх раптам. Свісцячыя гукі гэта з, с, дз, ц. Чаму яны называюцца свісцячымі? Тому што прынцып такі ж, як у свісце. Калі мы свісцім, то мы возьмем там губы, вот эти, зубы замыкаем, праз іх прапускаем хвалю паветра. І вось прынцып у свісцячых такі ж, як у свіста. Ну і суадносна з, с, дз, ц і мяккія парныя зі, се, дзе, це будуць, калі мы будзем дзеліць на гукі. Шыпячыя прынцып шыпення, калі мы ж, ш, ну, іншая ўжо як бы спецыфіка вымаўлення. Шыпячыя яны ў нас зацвярдзелыя, таму парных няма. Ж, дж, ч і ш. Вось 4 свісцячыя, 4 шыпячыя. Гэта важна, таму што пасля яны нам спатрэбяцца, калі мы будзем праходзіць асіміляцыі. Так, больш падрабязна разглядаем звонкія і глухія. Значыць, звонкія і глухія гукі, яны ў нас парныя. То бок большая частка гукаў па звонкасці і глухасці маюць пары. Чаму яны парныя? Чаму яны ўвогуле дзеляцца на такія пары? Таму што ў іх адзін і той жа прынцып утварэння. Калі вы скажаце гук БП, чамусьці як шасцёрка напісалася, это я проста капіравала. БП утвараецца адным прынцыпам. Мы аднолькава ставім губы, мы аднолькава ставім зубы. Вось увесь наш маўленчы апарат працуе аднолькава, калі мы вымаўляем Б і П. Але чым розніца, чаму яны ўсё ж такі не адзін гук? У тым, што у Б ёсць хоць крышачку, але голас. Калі голас мы, галасавыя звязкі не задзейнічаем, то ў нас утвараецца гук П. То бок прынцып утварэння ў іх аднолькавы. Але мы дадаём голас, будзе Б звонкі, і все Б, Б, Г, Г, Д, Дж, вот это все звонкі, прынцып іх пары утварэння аднолькавы. Я ведаю, што некаторых ёсць складанасці з тым, каб вось гэту пару, які там звонкі, які глухі. Можна на слых вызначыць. Вы проста вымаўляеце і думаеце, калі вы дадзіце голас, то будзе Б. Калі вы прыбярэце голас, то будзе П. Проста мы паветра і шум нейкі там атрымліваецца. Вось такім чынам можна на слых. Калі на слых не атрымліваецца, то вучыце, значыць, пары, таму што звонкасць, глухасць вельмі важна. Так, звяртаю вашу увагу на тое, што вось яны па парах яшчэ і па мяккасці падзяляюцца. Не забывайце пра тое, што мяккія гэта зусім іншыя гукі. Што гэта за гук такі, чаму ў нас атрымліваецца Г 2 разы паўтараецца. Мы не забываем пра тое, што ў беларускай мове ёсць гук фрыкатыўны, гэта наш вось гэтыя словы. Звычайна ўсе, у нас звычайна фрыкатыўны гук. Вось гэта Г, калі мы кажам глухое такое. У нас яшчэ таксама ёсць выбухны гук Г. Г выбухны, гэта вось больш рускі такі гук, на рускай мове больш яго ўжываюць, але ў нас ёсць некаторыя словы, якія вымаўляюць з вось гэтым выбухным гукам, да тыпу слова ганак, гузік, там больш такое ганкавае. Карацей, вось у нас як бы гэтыя гукі розныя, суадносна пары ў іх розныя. Часцей за ўсё у нас усё ж такі ужываецца фрыкатыўны гук Г. Гэта, наше звычайнае слово гарбата, там гарбаты, все такое. І яму пара Х. Калі гэта выбухны Г, то мы К яму парны. Так, усе прынцыпы Д, Т, Дж, Ч, Ж, Ш, З, С, яны все, у прынцыпе, я думаю, што дастаткова зразумелыя. Не маюць пары, з'яўляюцца толькі звонкімі санорныя. Санорныя яны таксама дзеляцца на гэту катэгорыю звонкасці, але ў іх няма пары, яны ўсе звонкія. Таму асіміляцыі па звонкасці яны не ўдзельнічаюць. Толькі глухі не бывае звонкім гук Ф.
была. Яшчэ ў нас ёсць такая катэгорыя, як цвёрдасць і мяккасць. Цвёрдасць і мяккасць гэта таксама, ў прынцыпе, зразумелая, я думаю, катэгорыя. Все яны маюць пары, амаль што все, так, па цвёрдасці і мяккасці. Адкуль тая мяккасць бярэцца? Калі ў нас побач стаіць е, ю, я, і яны аддаюць мяккасць. Калі ў нас ідзе мяккі знак, ён таксама аддае мяккасць, а сам прападае. І калі ў нас ідзе асіміляцыя па мяккасці. Пра асіміляцыю я таксама раскажу. Ну, суадносна б, бе, в, ве і гэтак далей. Мяккасць, я думаю, што зразумела. Не маюць пары па цвёрдасці мяккасці, господи, гэта гук е. Ён у нас толькі мяккі. Всё, вось яго трэба проста запомніць, што ён не бывае цвёрдым, ён толькі мяккі. І часам, калі вам трэба, допустим, у слове знайсці там якая-небудзь яма, так, вы возьмеце гэтае слово. Я ў нас стаіць у пачатку слова, значыць, яно раскладаецца на два гукі е, а. Ну і у нас транскрыпцыі будзе е-ама. Гэты гук е, які стаіць першы, ён мяккі. І калі вам скажуць, знайдзіце слово, дзе адзін мяккі зычны гук. Вось яма будзе адзін мяккі. Е, ён зычны і пры гэтым заўсёды мяккі. І не забывайце, што ён-то не пішацца ў нас. Ну, і ён у нас йотавы такі. Нават калі ў нас будуць якісь словы тыпу ураджай, і калі мы скажам ураджаю, то ён пасля зліваецца ў гэтую літарку ю, нават на пісьме, то бок мы не пішам ніколі мы на пісьме не пішам. Йотавасць, яна як бы туда упадае ў гэтую літару я. Вось гэтае е. У нас няма так, як у рускай мове ёгурта, вось гэтых ёгаў усіх. У нас будзе проста ё і ўсё, і ніякіх прыгукаў. Так, толькі цвёрдыя, нават зацвярдзелыя, не бываюць ніколі мяккімі. Гэта нашы шыпячыя ж, ш, дж, ч. Таксама ніколі не бывае мяккім гук р. І вось з гэтым таксама часам бываюць праблемы, тому што ў рускай ён бывае мяккім. У нас не бывае мяккім. Таксама зацвярдзелым, дарэчы, лічыцца ц, але не ўсе ц зацвярдзелыя. Ось такі вось нюансік. У нас ёсць Т, якая не бывае мяккай, але калі яна, вось гэты закон цекання пачынае працаваць, допустим, калі я кажу слова цень, цела, там у нас будзе Ц. І вось Т і Ц, яны як бы чаргуюцца. А калі у нас, допустим, слова цана не з Т, вось яно само па сабе, самастойнае, то яно лічыцца зацвярдзелым. Ну і таксама унескладовае. Унескладовае толькі цвёрдае. Вось такое яно. Нягледзячы на тое, што яно з галоснай выйшла, але вось яно толькі цвёрдае. І ўсё, ну не бывае яно мяккім, і пар не мае. То бок усе ж, ш, дж, ч, р, яны, ў прынцыпе, мяккімі і на пісьме не бываюць. Ц, якое не з Т, лічыцца зацвярдзелым, і унескладовае толькі зацвярдзелае. Толькі мяккі ў нас адзін гук е, і ўсё. Што далей, што яшчэ? Так, што тут яшчэ ў нас ёсць? Некаторыя нюансікі, на якія хацелася б звярнуць увагу, калі будзем разбіраць словы перад тым, як перайдзем да асіміляцый. Значыць, гукі дж, дз, яны ў нас адзін гук лічыцца, але дзве літары. То бок, калі мы з вами пішам гук слова дождж, допустим, вось гэта дж, яно будзе злівацца пасля ў адну літарку. У адзін гук, то бок, не літарку. Дж, дз, адзін гук, две літары. Але не блытаем толькі са стыкам марфем. У нас бывае такое, што ў нас стык прыстаўкі з кораня. Паджыць, допустим. Пад прыстаўка, жы, корань. Д і ж, гэта ўсё ж такі цяпер будзе два розныя гукі. Не забывайце, што калі гэта адна марфемка, як у слове дождж, то гэта адзін гук. Калі гэта две розныя марфемкі, то гэта два розныя гукі. Бо стык марфем гэта просто стык. Адна ў прыстаўку, другая ў корань. Мяккі знак гэта ўвогуле не гук. Ён проста аддае сваю мяккасць і знікае, сыходзіць у туман. Дзьмуць, допустим, слова, давайте паглядзім. У слове дзьмуць у нас пісаўся мяккі знак, калі мы яго пісалі літаркамі. Гукамі перадаём, калі ён знікае. І вось на гэтым хачу зрабіць акцэнт, таму што калі мы з вами разбіраем гэтыя словы і робім транскрыпцыю, то часам бывае такое, што пасля дз, допустим, які-небудзь глухі к, допустим, стаіць, так? Мяккі знак знік, к стаў глухім, ну, к стаў суседнім, і ён уплывае на д і зробіць яго глухім. То бок, калі мяккі знак знікае гэтая літарка, атрымліваецца, мы цяпер глядзім на два суседнія гукі.
Апостраф таксама не гук, гэта нават і не літара, гэта проста знак і ўсё. Таму калі мы яго разбіраем транскрыпцыю, мы нічога не пазначаем. Ён нават мяккасць не аддае, ён проста знікае і ўсё. Але пасля яго е, ю, я раскладаецца на 2 гукі, а яны заўсёды стаяць пасля яго. Падоўжаныя таксама ў нас гэта 2 літары, але 1 гук. Вось такой рысачкай уверсе мы абазначаем падоўжанасць. І калі дзелім на гукі, допустим, у слове вяселле будзе ўсяго 3 зычныя, хаця 4 гэтых літары было там.